Не здымае. Вот тут. Вас вітае Чэл і Чэлік. Ну што, сябры, вітаночкі-прывітаночкі. Гэта не зусім тое, што вы зараз падумалі, таму што у нас для вас новая рубрика. І будзе яна называцца як, Есенька? Топает малыш. Не, гэта не зусім тое. Топ нашых самых карысных рэчаў, якія мы набывалі для дома. Вось такі топ, першы топ, сябры. Ну што, Есенька, у нас з тобой тэхнічнае заданне. Глядзіце, у нас ёсць паперка, ручка, у кагосьці залацістая ручка, Есенька. Есенька па сваёй думцы, па свайму меркаванню піша спіс. Ну, я таксама буду пісаць. 5 топ рэчаў, якія мы набывалі для дома. Спачатку Есенька вам аб'явіць свой спіс, а потым я. Але спачатку мы напішам. Паехалі, Есенька, пісаць. Сябры, мы скончылі. Спіс састаўлен. Мы пакуль што рандомна будзем называць, і з гэтых 5 топаў мы павінны скласці потым лепшыя 3. Есенька, называй свой спіс. Толькі бліжэй, не вывалівайся. Хадзі сюды, не памяшчаемся, просто уже становимся. Первое Яндекс ТВ. Так, добра. Второе Алисы, Яндекс Алисы, колонн. Третье самокат. Четвертое пылесос. И пятое мойщик окон. Малайчына. А я пра гэта забыў, дарэчы. Яндекс ТВ, згодны з Есенькай. У 5 таксама у мяне ўваходзіць. Яндекс колонка, колонн, моющий пылесос, самокат і, сябры, як это сказаць по-беларуску, измельчитель, издробитель. Сябры, цяпер Есенька і я прадстаўляем месцы, а потым вам аб'явім. Давай, Есенька, спачатку ты кажаш, што ў цябе на 5-м месцы атрымалось. 5-е место мойщик окон. 5-е месца мойшчык окон. У мяне 5-е месца Яндекс колонка. Патлумачу, чам я зразумеў, Есенька зразумела, што сапраўды гэта вельмі, скажу, зручна. Там захацеў, будильник паставіў. Мы з Есенькай на ноч, калі не маглі заснуць, мы часто слухалі то есть релаксации для сна. Вось таму я поставіў гэта на 5-е месца. Есенька, яна вельмі часта мое окна, і таму яна поставіла на 4-е месца ад Есенькі. 4-е место у меня Алис, я маленький. У мяне 4-е место Яндекс ТВ. Яндекс ТВ Про. У мяне 4-е месца. Але, сябры, просто тое, што будзе у мяне на 3-м, 2-м і 1-м, ну, гэта, на мой погляд, больш карысны рэч. Я разумею, я вам хочу сказаць, калі у нас сталася пытанне, які тэлевізор набываць, я выпадкова патрапіў, што ёсць Яндекс ТВ. Я стаў чытаць водгукі, глядзець агляд. Слухайце, я стаў разумець, што людзі не проста так пішуць, што сапраўды гэта зручна. Я гляджу, клас, можна то. Патлумачу, што можна, тое. Ты, напрыклад, прыходзіш дадому і кажаш, зараз не буду казаць, бо яна пачуе. Кажу там, Анфіса, уключы YouTube і знайдзі мне, калі ласка, тое. Яна табе адразу уключа. Анфіса, уключы мне Беларусь, Аліса, уключы мне футбол. Аліса, грамчэй. Маўчыць. Пераматай на хвілінку наперад. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, ці будзе вам цікава, напрыклад, і мы зробім для вас агляд той самай рэчы, якая вас зацікавіць. Ставце там каментары, і якія каментары будуць перамагаць. Например, там какая-нибудь люстра, больше будет комментариев или лайков. Ну, будем на нее делать это. Мы вам поздымаем, у нас, дарэчы, ёсць распаковка чмэк-пэк таго тэлевізора, потому что Есенька мяне тады здымал. Первая коробка. Здесь все. Нужно, чтоб... Сябры, раім, сапраўды, не дзеля рэкламы, дзеля таго, што гэта сапраўды. Ёсць нюансы, ёсць мінус. Але пра іх мы вам раскажам, калі вы захочаце больш падрабязней. Каментары пішыце. Крочым далей. Есенька, што ў 3-м? 3-е место самокат. О, 3-е место самокат. І ў мяне, дарэчы, 3-е месца самокат. Сябры, сапраўды, адзін час я думаў, што гэта найлепшая моя набыўка. Чаму моя? Таму што у Вікі, у жонцы увесь час, амаль што увесь час, а мне патрэбна было там Есеньку адводзіць у школу, яна адносна недалёк. І пешкам замінае час. Але на самокат стаў, даехалі, басейн паехалі, таксама побач заехалі, у Мюзікленд паехалі на ім. Жук жа і Есенька, папа, а не навошта нам гэтая машына, давай на самокаце. Але што, не ўвесь сезон можна на ім ездзіць. Калі восень, ужо халодна становіцца, трэба ўцяпляцца. Ён ламаецца, сябры, яго нельга перагружаць. Не падрасчытаў, што ў іх таксама яшчэ заплечнікі вельмі цяжкія. І мы ехалі, ледзь ехалі, і пасля таго пачаліся праблемкі з заднім колам. Але рэч зручная і вельмі карысная. Таксама, сябры, калі... Обзор не надо делать на самокат. Ну чаму? Паказаць трэба, што там, як нюансы. Крочым далей. Есенька, другое месца.
Так, это мы уже перайшлі так у топ-3. Третье место самокату у нас і у Ясенькі атрымаўся. Второе место пылесос. В кадрі скажи. У Ясенькі другое месца пыласос. Моючы пыласос. У мяне на другім месцы измельчитель пищевых отходов. Гэта незаменимая рэч на кухні. Мы увогуле забыли, что такое пах на кухні нейкіх адходаў. Я сумняваўся, што мне паставіць на першае месца, а што на другое. Гэта сапраўды просто пушка-бомба. Але, сябры, трэба не скупіцца і трэба ўзяць арыгінал. А арыгіналы толькі амерыканцы. Перамалавае ўсё, амаль усё. Косткі ад кураня пальцы засунеш і іх таксама. Калі захочаце, класны абзор зробім. Першае месца. Наш пераможца, нашага топа. Яндекс ТВ. У Ясенькі Яндекс ТВ. Ясенька, расскажи, чему менавіта Яндекс ТВ у тебя? Потому что это очень удобно. Ты просто, там тебе не надо ничего пульта. Пульт есть, но там просто кнопок 5. Есть некоторые функции, у которых ты... Я объясняю. Какие ты заходишь с пультика. Просто ты сказал, Анфиса, включи фиксиков, я не знаю. Короче, очень удобная вещь. Згодны. Сапраўды вельмі зручна. Гэта будучыня нейкай, сябры. Включи песни какие-нибудь, я не знаю. Дарэчы, там можно, уключаешь песни. А караоке еще есть там. Алиса, громкость 50. Это все показывает, и очень качество хорошее. Так. Такой он красивый, большой. А яшчэ, сябры, класны дадатак, што ў нас у кожным пакойчыку ёсць маленькая Аліса, і мы можем, напрыклад, з зала мы можем сказаць: Анфіса, перадай, калі ласка, у дзіцячы пакой, Ясенька, я цябе люблю, спакойнай ночкі. Зразумелі, гэта класны выбар, сапраўды. Калі б я быў дзіцём, я б таксама аддаў гэтаму сваю перамогу сваю. Сябры, маё першае месца. Моючы пыласос Dream. Скажу так, я люблю прыбіраць дома, але з гэтым пыласосам я раблю гэта з такім задавальненнем. Па-першае, гэта вельмі лёгка. Па-другое, табе не патрэбны ніякія шнуры за собой тягаць. Когда у нас еще этого пылесоса не было, сначала надо было попылесосить, сначала помыть полы, потом пылесосить или как-то. Наоборот, спочатку пылесосишь, потом мыешь полы. А здесь все сразу. Там ёсць некалькі рэжымаў. Рэжым всасывання, напрыклад, ставіш, потым пераключаеш на аўтаматычны рэжым, калі ён дадае ваду і адначасова мые пол і загрыбае гэта ўсё. І ён яшчэ там можа трансфармавацца, ты у звычайны пыласос, у лёгкі. Ты береш лёгенькі, шык, прайшоў, усё чыстенька. Так сама, карацей, софу можна, усе шчолачкі, там, крэсліцы, можна такую маленькую зрабіць, па палічках прайсці. Захацеў, у аўто яго ўзяў, там усё зрабіў. Дарэчы, сябры, з задавальненнем зраблю гэты агляд. Ён вельмі лёгка чысціцца. Мяне пужала, а як яго буду чысціць? Мне ж невядома. Вельмі лёгка гэта ўсё рабіць. Самае галоўнае, не забываць потым, калі ў яго самаачыстка, не забываць сліваць ваду. Потым прыходзіш дадому і так: а што? Забыў ваду вынесці. Сябры, вось такі топ. Ну што, якаго вы падтрымліваеце? Які топ? Ясеньцы, я нагадаю, у яе перамагла Яндекс ТВ Про. У мяне перамог моючы пылесос. Я согласна, я не осуждаю. Дякую. Хазяйкі мяне зразумеюць. Яшчэ раз нагадаем, што ў мяне па топу атрымалася. Самокат, измельчитель і моючы пылесос. Ясенька нагадвае. Так. Самокат, так. пылесос так. і Яндекс ТВ. Сябры, вось такі атрымаўся топ самых карысных рэчаў для нас і для нашага дома, якія мы набывалі. Сябры, вы не думаеце, што мы тут супербагацеі? Гэта ўсё ў растэрміноўку. І, дарэчы, адна з самых лепшых і выгодных прапаноў была у МТС. Таксама, сябры, не дзеля рэкламы, а дзеля сапраўды, што я ж усё манітору, дзе лепей узяць. Не, сябры, ніхто нам нічога не плоціць, ведаеце. Будзем рады, калі вы будзеце там нейкія падабаечкі нам ставіць, і вашыя каментары нас таксама будуць падтрымліваць, і мы будзем разумець, што вам гэта патрэбна. Лайк, подписка і... Комментарий, репост и пересылай это другу. Пакуль, вы тут яшчэ, сябры? Сябры, ну як, спадабалася? Пакуль! Что с прической сегодня? Классно. Не, давай так, будет называться... Вообще рубрика называется «Топ». Топ. Так, то есть... Ой, чел. Сябры, у нас... Это Катахан. Катахані! Знов, голова твоя дякова. Давай. У нас атрымаецца наш топ. Вось таким чынам, давай. Яндекс.Колонка, але... Хані, ты што робіш? Хані намекае, што яшчэ у нас ёсць электрычная фартэпіяна, і яна, дарэчы, вельмі карысна. Я прапанаваў Есеньцы, а она сказала... Не. Давай. Алиса, учите, гэта...
Лесь не упала. Второе место пылесос. Штось не упала. Сеньки водов. Чуєте? Туалет пошла. Диван, забыл як диван. Помимо того, что диван это ковер, софа. Пойди. Самокат. Блин, ну что вы там, ну что там, тык-тык-тык-тык, натиснули, а нам приємно, і ми вам такий огляд зробимо. Блогер. Такий уже блогер. Да.